Прапануем вашай увазе спектакль «Засада ў горадзе Мінску» паводле апавядання Артура Конан Дойла. Аўтар інсцэніроўкі Владзімір Мехаў. Ролі выконваюць народныя артысты Рэспублікі Беларусь Валера Філатаў, Александр Ткачонак, Віктор Лебедзеў, заслужаны артыст Геннадзь Давыдзька, артысты Галіна Кухальская, Яўген Нікіцін, Александр Уладамірскі, Валерыя Несенка. Рэжысёр Валерыя Несенка, кансультант Зарына Міцкевіч. Запіс 1985 года. Артур Конан Дойль. Засада ў горадзе Мінску. Мабыць, некаторыя слухачы, пачуўшы гэтае імя і гэтую назву, насцеражыліся. Конан Дойль? Той самы, чыім славутым Шерлокам Холмсом, которые десятигоддзі захапляюцца па ўсім белым свеце? Ён сягаў сваім уяўленнямі ў Мінск, у наш Мінск, прыводзіў сюды сваіх герояў. Ну, сабрэ, уявіце сабе, прыводзіў, прынамсі, мяне, адважнага напалеонаўскага ваяку Этьена Жерара. Брыгадзіра, а ў той час яшчэ палкоўніка. Так. Дакладней нават не прыводзіў, а прыходзіў разам са мною, чалавекам, якога ён прыдумаў. Бо, вядома ж, пісьменнікі даюць сваім персанажам жыццё, але далей над намі неўладныя. Мы робім учынкі, становімся смялякамі ці баязліўцамі, героямі ці злачынцамі, добрымі ці злымі, жанатымі ці безнадзейнымі халасцякамі згодна дадзеных нам характараў, а не таму, што аўтару так захацелася. Небаракі аўтары пакорліва крочаць за намі, людзьмі, якіх прыдумалі. Так што я камандаваў знакамітым Конан Дойлем, як бы ён быў салдатам у маім гусарскім палку. Я дазваляў яму суправаджаць мяне ва ўсіх паходах і прыходах. У тым ліку і ў ваш нядобры для мяне памяці Мінск. Ну, такім разе я павінен вас, слухачам, адрэкамендаваць. Мяне не трэба адрэкамендоўваць. Я сказаў, я брыгадзір Жерар, Этьен Жерар, мяне ведаюць усюды, дзе чытаюць Конан Дойля. Так, таму што Конан Дойль... Таму што Конан Дойль напісаў пра мяне цэлую кнігу. Кнігу апавяданняў, яна так і называецца. Подзвігі і прыгоды брыгадзіра Жерара. Значыць, гісторыя, якую мы прапануем увазе слухачоў... Яна таксама адбылася са мною і стала адным з апавяданняў кнігі, апавяданнем засады ў горадзе Мінску. Тады, мусіць, правільна будзе, калі вы самі тут яго і перакажаце. Слушны, месье, конечно, не пярэчу, тым больш, што і сэр Конан Дойль сціпла саступіў мне месца апавядальніка. У кнізе я сам расказваю пра свае подзвігі. Аўтар паставіў мне на ногі і даў самастойнасць ва ўсім. Ён ведаў маю натуру, Конан Дойль, і нават пабойваўся свайго Этьена Жерара. Ну, станаўлюся слухачом, як і многія зараз. Толькі, значыць, наколькі можна здагадацца, гісторыя адбылася ў часы, калі вы былі са сваімі гусарамі ў Расіі. О, каб вы ведалі, што гэта быў за паход. Кашмар, страшны сон. Вспоминаю тую жудасную войну и бесконцая снежная роўнасць паўстае перад вачыма. Чорная стужка людзей рухаецца несупынна уздоўж гэтай роўнядзі, а ёй няма і няма канца. Уявіце сабе сярдзітыя твары з заінелымі вусамі і бародамі. Уявіце сабе замерзлыя пасінелыя рукі, узнятыя з маленнем да неба. Вялікая, правильней, колись вялікая, а цяпер пабітая, зганьбаваная армія вярталася па варожай краіне дадому. З усіх бакоў яе акружалі цёмныя сілуэты. Яны то набліжаліся, то аддаляліся. Гэта былі казакі, якія гналіся за намі, як ваўкі гоняцца за статкам жывёлы. Калі мы, ветэраны напалеонаўскіх паходаў, сустракаемся, я заўсёды ўзнімаю келіх за памяць і доблесць маршала Нея, чырвонагаловага Нея, які як леў
прыкрываў у России наше отступление, перашкаджаў ворогу авалодаць здабычай. Я выдатна помню яго молочно-белый твар, вогненный, шалёный погляд. И спадзяюся, вы не палічыце меня хвальком. Ён ведаў полковника Жерара, ведаў, на што я і мае гусары здатныя. Неяк, калі мы адступаючы адышлі ўжо на захад ад Смоленска, маршал па мяне прыслаў. Рады вас бачыць, полковник! Мой маршал! Ваш полк Жерар не заходзіў пасля Баразіна ў Москву. Таму ваши люди мелі магчымасць адпачыць. Яны выглядаюць значна лепшым астатнія салдаты. Спадзяюся, мой маршал, гэта гаворыцца не ў дакор? Я тлумачу, чаму паклікаў вас, а нікаго іншага. Слухаю вас, мой маршал. Полковник, наше становище отчаянное. Люди покутаюць, паміраюць з голаду. Харчу. Вы павінны, чаго б гэта не каштавала, здабыць харчу. Будем бить коней. У нас засталося мало кавалеры, каб забиваць коней. Начнем есть и музыкантов, мой маршал. Чаму музыкантов? Музыканты меньше потребны, чем строевые солдаты, мой маршал. Няхай музыканты яшчэ пожывуць. І ўвогуле, зараз не да жартаў. Спрабуем здабыць правіянт інакш. Глядзіце на карту. Бачыце, на поўдзень ад нас ляжыць город Мінск. Так, мой маршал. Один дезертир донес мне, что там для русской армии собраны вялізные запасы провианту. Дык вось! Идите туды! Захопите все, что можно, и везите нам! Берите столько людей, сколько лишите потребным! Коли задуманное не удастся, загине один отряд. Коли ж вам пощастить дорученное выколоть, будет выратована целая армия! Слухаю, мой маршал, дякую вам! Vive la France! Vive l'Empereur! Поспехов вам! Маршал выказаўся не надта ўдала. Загіне один атрад, але ж меўся на ўвазе мой атрад. З атрадам мог загінуць я, Этьен Жерар. Але вы чулі, я не сказаў пра гэта Нею. Я сапраўды прыняў загад з радасцю, ён абяцаў мне новую славу. Я адразу прыкінуў, вялікі атрад хутчэй заўважыць рускі, акружыць нас і пераб'юць. Таму я ўзяў з сабою эскадрон сваіх салдат. Выехалі мы уночы. До раніцы дабраліся до густого хвойнага лесу, гэтакам моцна засыпанага снегам, што святло амаль не прабівалася скрозь вецце. З лесу я выкраскаўся першы, з маёй гуканогай нястомнай віялеты не мог суперчыць ніводзін конь у палку. Непадалёк я ўбачыў домік, за ім вёску, на даляглядзе званіцы і будынкі вялікага горада. Гэта Мінск, пан полковник. Варта было б даць коням адпачыць. Хто вам дазволіў, сержант, туды лезці да камандзіра з падказамі? Вінаваты, пан полковник. Салдаты, мы прайшлі незаўважаныя паўсказацкія пікеты, і перад намі Мінск. О, dirait Понтон. Але там каля доміка шэры конь. У сядле вайсковец. Бачыце, пан полковник, на плячы бліснуў сонейка. У яго эпалеты гэта афіцер. Не зноў за сваё, Дэну. Вы заслужаны вояка, толькі таму я вам дарую. Так, скажыце за мной, усе астатнія таксама. Руска трэба захапіць. А на вам? Рускі афіцер убачыў нас і пагнаў свайго шэрага скакуна. Ён выдатна сидзеў у сядле, і конь у яго быў цудоўны. Але хто мог уцячы ад віялеты, калі ёю кіраваў Этьен Жерар?
Офіцер увесь час азіраўся цераз плячо назад. Ён быў вельмі прыгожы, смуглявы твар, орліныя вочы. Пан полковник, осторожней, он стреляет! Брэшаш, не пацэліш, цянжар замоўлены. Уде, даганяйце! Хапайте его! Хапайте, пан полковник, его хоть сдае! Не, шановны, не выйдзе шаблю з ножнаў. Калі цянжарака усхапіў за руку, таму не вырвацца, не. Пусти, паршивый запаяк! Пусти! Пан полковник, нечто засунул в рот! Не дайте проглянуть! Не дайте! Стисните ему горло! Так это горло! Фокус не удастся, шановный, не удастся! Ну, поможите мне, дружу, да, ну! Вы молодчина! Мацней, тримайте, подполковник. Я зараз... Ну-ка. Растискай зубы, голубок. Растискай дорогу. За этим ножом тебе их выломать. Давай. Опа! Батя, подполковник. Хотел проглянуть поперку. Ось і ўсё, пане офицер. Даруйте, что обставины вымусили меня быть с вами неделикатным. Як говорить по-нашему? Ну, ён дворянин, а российское дворянство цудоўна говорить по-французску. Але на справы. Ваше имя, полонный? Алексей Бураков. Ваш чин и полк? Ротмистр Гродзенского гусарского полка. Мы так само гусары, ротмистр. Да, так, тому вы повинны отказать, что это за паперка, якую у вас отобрали. Записка до моей невесты. Так, я не читаю по-русски, але нечто все-таки разобрал. Тут написано атаман Платов. Дивное имя для невесты, ротмистр. Я цудоўна разумею, это важный документ, переписка генералу. Але что у ім говорится? Прочитайте сами, доведайтесь. Как же французские офицеры говорили по-русски, як русские офицеры по-французски. Хочете, каб я вам поспачувал? Ну, я дарую вам непаважлівы тон, ротмистр, бо сярод французских офицеров и правда хіба 1 на 1000 разумее по-русски. Так, солдаты, можа з вас хто здолеў бы прочитать записку? Не выключено, что это важная военная тайна, от якой залежить лёс нашей армии. Да где там подполковник? Мы не моцные читаки навод по-французски. Ротмистр, Так. обещаю вам волю, коли перекладете замест записки. Уявите себе на моем месте, полковник. Вы б выконали такую просьбу? Нават за обещание воли. Признаюсь, вы мне подобаетесь, ротмистр. Я пачинаю разуметь, чему мы эту кампанию проиграли. Может, хоть скажете, як называется вёска перед нами? Доброго. Ух, доброго. Ну, а город, что бачный водаль, Минск? Так, Минск. Тады мы заедем у вёску, там, спадзяюся, хто-небудзь перакладзе записку. Приставьте до полонного конвойных худе. Слухайся, пан полковник. Значит, ты, и не спускайся с его очей, бо надто прыткі. А ты, Бураков, запомни, хоть крок у бок, и хлопцы стреляют. Запомнил. Доброго. Была маленькая вёсачка. Я загадаў зрабіць прывал, начны пераход нас прытаміў, а наперадзе было яшчэ много спраў. Пасярэдзіне вёскі стаяў каменны дом, у ім жыў мясцовы свяшчэннік.
Хочаце, крыўдуйце, хочаце, не, я по-простаму праўду. Гасцей мы не чакалі, не рыхтаваліся. Ды калі ўжо з'явіліся, то дзе ад вас і дзенешся. Таточка, хіба так можна? Антре, антре, сільвупле, пан полковник. О, мерси, мадемуазель. Для нас гэта такі гонар. Такі госць у нашай глушыні вельмі рэдка выпадае прыняць шляхотнага, высакароднага пана. Даруйце майму бацьку. У яго дуже много клопатаў. Ён вельмі стаміўся. О, мадемуазель, у вас такое цудоўнае французскае вымаўленне, што хочется заплюшчыць вочы, слухаць. Выяўляецца, што дома ў Парыжы на беразе Сены. Ваше імя, мадемуазель? Софья. По-вашему, Софи? Ну, я не могу себе дозволить заплюшить вочы, мадемуазель Софи, потому что позбавлю себя гэтым асалоды бачыць дзівоснае спапіляючае хваство. У России мусіць экзотычная рэдкасць, такое, як у вас спалучэнне, раскошныя чорныя валасы, молочны белыя твары, чорныя неглыбокія вочы. Мадемуазель Софи, для вас не полковник, а Этьен. Уяўляю, колькім жанчынам вось так гаварылі вы компліменты. Ва ўсіх краінах, дзе толькі пабывалі. Солдат на войне не может займаться любовными пригодами. Найперш он выконывает обовязок перед айчиной и императором. Але вы маете рацию, мадемуазель София. Этьен Жерар знаходзіў у паходах часы для кахання. У ваших чырвоных вачах слезы. Мое признание выкликаю у вас смуток? Пан полковник, мне шкада майго суайчынніка, вашага палоннага. Я бачыла яго пад канвоем. Такі лёс солдата. Сёння ён, а завтра мой я. Але подумайте, полковник. Не полковник, Этьен. Полковник. Этьен. Ну, добра. Хай будзе по-вашему Этьен, так Этьен. Подумайте, Этьен. Вы возьмете гэтага маладога офіцера да сябе. А там у вас у арміі ўсе галадаюць. Гінуць ад голоду. Так. Калі вам самим так кепска, дык што ж павінны цярпець палон? Не повторяю, мадемуазель, такі лёс солдата. О, Этьен, мне чамусьці здаецца, што у вас чулае сэрца. Ну, няўжо вы пашлеце гэтага няшчаснага офіцера на верную смерць? Отпустите яго на волю. Je vous en prie, mon cher. Добра, я выканаю вашу просьбу. Сапраўдны мужчына, слабы перад прыгожымі жанчынамі. Ах, Этьен. Але дайце слова, што зробіце за гэта паслугу і мне. О, Этьен, mon cher. Уда, приведите полонного. Вы рыцар? Вы рыцар, Этьен. Пан полковник, ваш загад виконаний. Ротмистр Бураков. Мадемуазель Софи попросила меня, каб я вас вызволил. Я хочу зрабіць ёй прыемнае і выканаць просьбу. Але вызволю вас толькі тады, калі дасце мне слова, што на працягу 24 гадзін не выйдзеце з гэтага дому і нікому не паведаміце пра мой атрад. Пароль d'honneur. Слово дадзена, полковник. Я веру вам. Больш таго, вашей сумленности доверяю свой лёс. Узять вас у полон значило бы осудить на верную смерть. Я вам даю свободу. Не мае значения, будзе у вашей армии одним человеком больше, ці меньше. Не дякуйте. Отдячьте мне тым, что дасте свободу першему французскому офицеру, які трапіць у полон до вас. Все-таки я дякую, полковник. Ну, а теперь, мадемуазель, на конт узаемной послуги. Я дал свободу русскому офицеру, вы повинны дать мне урок русской мовы.
Усім серцем готова быть вам корисной. Бачите записку? Так, боже, якая покамечная, ніби хто її жавав. Да. Про это не будем. Что тут написано? Написано вот что. Так, калі французы прыйдуць у Мінск, мы загінем. Цікаво. Боже, что я нарабила? Что такое, мадемуазель? Мне нельга было читать вам записку. Вы зрабілі меня здрадницей. Этьен, я здрадила айчыне. Ой, Этьен. Не треба так, мадемуазель Софі, нічого не здарилося. Вядома, ніякого діва нема, що такий спрактикований вояка, як Етьєн Жерар, перехитрив вас. Мадемуазель, але ви не гаруйте, нікому. І у голову не прийде, що отримати потрібні звістки помогли нам ви. Так що, успокойтесь. Софі. Ох, я дурница. Мадемуазель, самобичевание, дай Бог же, не до твару пригожей женщине. Грубые солдатские клопаны, не для чаровных девочих головок. Это я сеченый, смаленный гусар, раскручиваю у думках, прочитанное вами. И здогадываюсь, что у Минску великие запасы провианту, а войска для обороны нема. А вас такие речи не повинны займать. Вы хитрый, як лис, полковник. Оде! Слухаю, пан полковник. Загадайте, каб трубили сбор. Oui, mon colonel. Мы строим галу поскакали до города. Золотые куполы, якого ярко блищали на далегляде. Там шали вельми хутка. Вось мы уже у городе. Вось на галоўнай плошчы, перад будынкам гарадскога муніцыпалітэта, ці як там гэтая установа у іх называецца. Удэ, бярыце 2 чалавекі і за мной. Астатнім спешыцца і стаяць на пагатове тут. Oui, mon colonel. Боже, ці здолею я калі-небудзь забыць тое, што чакала нас у вестыбюлі будынка. Пан полковник, гренадеры. Я не слепы, Удэ. Назад. Нас продали. Здрада. Полковника брать живым, остатних огонь! 2 кули засели у меня у доломания. Одна сбила шапку. Гренадеры с ружьями наперевес кинулись до меня. Але я здолел выскочить за дверь. Площадь была вся занята русскими драгунами и казаками. Закон домов стреляли. За некие хвилины полова моих солдат была выведена со строю. Не стреляйте у офицера! Брать живым! Остатних бить не шкодуючи! Солдаты! На кони и за мной! Поспробуем пробиться! Не выйдете! Французик, не пробьетесь! И честного росту драгунскому майору с лютым тваром и с жорсткой черной бородой удалось выбить с рук моих шаблю. И он навалился на меня, и мы ободва упали на землю. Я ударился головой об рук и стратил притомность. Коли я опритомнил, то пошкодовал, что застался живым. Вокол лежали трупы моих несчастных солдат. Некалькі трапили у полон и стояли окруженные казаками. Горите в аду,
Гаротнікі, Мерсі, я, один я был виноваты во всем, что отбылося. Я сам привел моих гусаров в эту по-майстэрску поставленную засаду. Полетел в город, не поклопотившись об мерах перасцярогі, доверившийся, видать, фальшивой записцы, одобранной у Буракова и перекладиной Софи Ней. Маршал Ней оказал мне таки довер, а я гэтага доверу не оправдал. Мне стало так тяжко на душе, что я заплакал. Что это такое? Панове, гляньте. Ён румзае. Я думал, Бонапарт привел до нас хоть и дрэнных солдат, але ўсё ж солдат, а не слязливых слимаков. Коли б я был в іншым становішчы, я б показал вам, дурню, что такое французский солдат. Молчи, гальский певень. А то загадаю стягнуть с тебе штаны и розгами помучить почтивости до русского офицера. Я так само офицер и дворянин, и ты не маешь права. Мы в Россию вас не запрошали, але коли з'явились непрошенные, то не наракайте на прием, який вам оказывают. Нічога іншага вы не дочакаетесь. Я сплачу яшчэ вам за знявагу. Вы меня успомните. Коли там Платов думае, як я, дык наўрад табе давядзецца са мной распітацца. Наўрад ты нават побачыш заўтрашнюю раніцу. Русские сели на коней, меня подвели до Виолетты, як і яе гаспадар яна мела убогі выгляд, і таксама загадалі сесці ў сядло. За мной ішлі мае уцалелыя салдаты. Мы сумна пакінулі горад, у які ўваходзілі поўныя найлепшых надзей. Зняважаныя і прыніжаныя, холодные и замерзлые, мы шли снежной равниной. Усё болело, протянул мороз. Мы паўзлі, здавалася, вечнасць. Калі ж нарэшце спыніліся, я са здзіўленнем пазнаў Добрава, тую самую вёсачку, дзе былі раніцой. Бясконцай нам падалася дарога, якую летучы на Мінск і спадзяючыся на поспех праскочылі вокам імгненна. На вуліцу высыпалі вяскоўцы. Быў сярод іх і свяшчэннік, бацька Софі. Куды падзелася яго ранішняя нязычлівасць, панурасць? О, Сергеев! День добрый, Сергеев! Благослови тебе, Господи, воин! Здорово ты научился своими малайцами басурмана, малайчина! Дякую, ойче! Вядома, я не разумеў па-руску, але па вачах, па ўсмешках, жэстах не цяжка было здагадацца, што сказаў стары і што адказаў чарнабароды асілак маёр. Значыць, яго звалі Сергею. Маё сэрца аблілося крывёю, калі я ўбачыў, як да гэтага Сергеева радасна падышла Софі. Віншую, майор, як удалося атрымалася. Саманадзейны гэты фанфарон у вашу засаду ускочыў, як залодны пацук. Я уцяміў, што малапрыемнае слово фанфарон, адзінае слово, якое я зразумеў, тычылася маёй персоны, бо Софі пры ім на мяне паглядзела. Праўда, у паглядзе я прачытаў спагаду, а не пагарду. Потым яна павярнулася да маёра і, мяркуючы па выразным яе твары, пачала аб нечым прасіць. Сергею нейкі час адмоўна круціў галавой, але нарэшце махнуў рукой, ступіў Софі крок да мяне. Спагадлівая дзяўчына прапануе вам правесці ноч у іхнім доме. Адмовіць ёй не хочется, хотя, шчыра кажучы, я з большай ахвотай пакінуў бы вас качацца ў снезе, каб крыху астудзіць.
Вы народиліся варварам і памрэце. Помолчи, французский жулик, а то я хутка выбью з сябе твою нахабнасць. Будьте высокородным, майор. Ляжачага не б'юць. Яны гаварылі по-французску, каб я разумеў. Не згоден. Калі ваше сутарэнне замыкаецца, няхай ён там пераначуе. Але ён павінен даць мне слова, што не дазволіць сабе ніякага паскудства, бо я за яго адказваю і павінен перадаць цэлым і здаровым атаману Платану. Ад вас я не прымаю ніякай спагады. Рабіце ўсё, што хочаце, але слова ніякага я вам не дам. Вельмі добра, мой прыгажунчык, тым горш для вас. Паглядзімо, што запеяце заўтра, паспаўшы на снезе. О, не будьте такі суровы, майор. Гэты палонны заслужыў нашу павагу. У мяне ёсць падставы так гаварыць. Нешта вы надта турбуецеся пра гэтага пана. Турбуюся таму, што ён сёння раніцай добраахвотна адпусціў паланёнага ім ротмістра Алексея Миколаевича Буракова. Вось ён, дарэчы, і сам. Так і было. Пацвярджаю. Палкоўнік захапіў мяне сёння раніцай у палон і потым адпусціў на слова. Не захацеў асуджаць мяне на голодную смерть. Вось бачыце, майор, як великодушна дзейнічаў палкоўнік Жэрар. Цяпер, калі ўдача не на яго баку, мы павінны адплаціць яму за великодушнасць хаця б такой дробязю, як дазвол пераначаваць у нашым сутарэнні. Але няхай перш даць слова, што не ўцячэ. Гэй, пане Добрадзею, вы аглухлі ці што? Даяце слова. Я не хочу з вами гаварыць. Палкоўнік, дайце такое слово мне. Вельмі вас прашу. Мадемуазель, вам я не могу адмовіць. Вам я даю слово з ахвотай. Вось і цудоўна. Чуеце, майор, слово дадзена. Палкоўнік Жэрар будзе на маёй адказнасці. Слово дадзена. Дадзена. Добранькія ўсе. Я б яго студзіў. Я апынуўся ў прасторным сутарэнні, дзе складваліся запасы дроў. Адзінае маленькае акенца закрачана, подлога каменная, холодная. Со стайні прынеслі і павесілі пад столлю ліхтар. Отель без асаблівых выгод, месье. Далей дзякуйце за такі. Калі вашым суайчыннікам захочацца зноў прыйсці ў Расію незапрошанымі, успомніце гэтыя гасціны. Я лёг на клеткі дроў. Думкі мае былі самыя сумныя. Як мне не было тут холодна, але салдатам маім, што начавалі на снезе, было яшчэ горш. Сэрца аблівалася крывёю за гэтых няшчасных людзей, што пакутавалі па маёй віне. Да холаду прыбавіўся голад. З раніцы я нічога не еў, але на мяне нібыта ўсе забыліся. Ды раптам я пачуў крокі. У сутарэнне ўвайшоў Буракоў. У руках у яго былі бутэлька віна і міса са смажаным мясом. Тихо. Тихо. Не падайте духом, полковник. Подсилкуйтесь. Не могу быть з вами, але вы не спите. О, мерсі. Але як вас разумець? Так і разумець. Не спите. Прыемнага апетиту. Ён бы мог і не гаварыць апошняга. Апетыт у мяне быў, вядома, воўчы. Але папярэджанне яго не давала спакою. Не спіце. Што гэта значыла? Я пачаў маліцца. Маліцца, каб словы Буракова мелі тое значэнне, якое я ім надаваў. Прайшло колькі часу, і я пачуў, як у замочную адтуліну нехта асцярожна, ціха устаўляе ключ. Сэрца маё закалацілася. Полковник? Член. На вас нічога не дзейнічае.
Але мне прыемна, што вы захавалі да мяне добрыя пачуцці. Значыць, вы даравалі мне маю хітрасць. Хитрость. Боже, хіба вы не сцемілі, што адбылося? Я вам пераклала запіску і пераклала так. Калі французы прыйдуць у Мінск, мы загінем. Так, але што з гэтага вынікае? Толькі тое, што ў запісцы на самой справе гаварылася інакш. Калі французы прыйдуць у Мінск, мы падрыхтаваны. О, значыць, гэта вы. Вы зацягнулі мяне у засаду. Вам я павінен дзякаваць за смерць маіх салдат. О, я стары дурань. Як я мог даверыцца жанчыне? О, шарше ла фам. Так, полковник, шукайте жанчыну. Супокойтесь, полковник, и вспомните, что я русская. Таким чынам обовязана служить своей айчыне. Калі бы гэтак, як я, зрабіла ваша суайчынніца, ці заслужила б яна ад вас папрок? Не сярдуйте, вось вам моя рука. О, як я мог даверыцца? Як я мог? О, небаракі салдаты, гэта я вас забіў. Не падаеце мне рукі. Што ж, няхай будзе па-вашаму. Але я паўтараю, вы любіце свой народ, а я свой. Зрэшты, я да вас з іншым. Адпускаючы Буракова, вы сказалі, што адзін чалавек у непрыяцельскай арміі не мае значэння. Што гэта не важна, больш адным ці менш. Так. За добро плацяць добром. За гэтымі дрывамі ёсць дзверы, што вядуць да выхаду. Ён не ахоўваецца знадворку. Вось вам ключ. Жадаю вам шчасліва выйсці. І каб ніколі нам з вами не сустракацца. Софія, пачакайце. Это я павінен уцяміць. Што вам? У галаве нешта закруцілася, але як я магу пайсці? Я ж звязаны словам. Якім? Тым. Ну, вядома, што дадзены вам. Я вызваляю вас ад яго, полковник. Калі выйдзеце з вёскі, то сустанеце ротмістра Буракова. Мы, рускія, не забываем ні добрага, ні кепскага. Ад Буракова атрымаеце шаблю і коня. Спяшайцеся. Спяшайцеся, полковник, хутка пачне світаць. Я выйшаў з сутарэння. Мноства зор блішчэла на небе. Софі сумна глядела мне ўслед. Мусіць, я павінен быў сказаць ёй словы падзякі, але мне цяжка было прымусіць сябе нават пацалаваць ёй руку. На канцы вуліцы я заўважыў захутаную чалавечую постаць. Гэта сапраўды аказаўся Буракоў. Ён трымаў за бродь мою слаўную Віолету. Вы мне раніцай сказалі, аддзячыце мне тым, што дасце свабоду першаму французскаму афіцеру, які трапіць у палон да вас. Я выконваю гэтае пажаданне. Жадаю шчасця. Эх, я ўскочыў у сядло, не верачы, што не сню ўсяго, што адбываецца. Я зноў быў на свабодзе. О, свабода! Толькі паспытаўшы няволі, можна поўную сілу зразумець, што гэта такое. Свабода! Мне не трэба было падганяць верную Віолету. Яна нібы сама адчувала. Трэба хутчэй да сваіх. Але радавацца і лічыць, што небяспекі пазбыўся, было яшчэ рана. Я пачуў, мяне даганяюць. Азірнуўся і ўбачыў на варным кані следам скача Сергеев. Я прыпыніў Віолету. Я так і падумаў, што гэта ты, французскі сабака. Схлусіў!
таки дал слово и утек. Я не давал вам слова. И лжешь, собака! Повторяю вам слово, я не давал. Вы дали его паненцы. Значит, вас это не дотычется. И отказывать я повинен перед ёй. Это вам намного зручней. Я разумею, але ўсё ж вы откажете передо мной. Готовы служить вам. У вас ёсць і шабля? Значит, тут здрада. Теперь я ўсё разумею. И яна пойдзе за гэта ў Сибирь. Этими словами вы себе сужаете на смерть. Согрелся у паненчины в сутарении. У твоих солдат, что качаются на снезе, не такие боевые настрой. Ён дазволіў сабе занадта многа. Я мусіў яго забіць. Мы абодва выхапілі шаблі, і праз секунду ён упаў. Я рассек яму горла. Полковник, хоть Сергеев, как вы сами говорили, был осилок и легко выбил из ваших рук шаблю ранее еще на площади у Минску. А там же вы не были еще знесилены пережитым пасля. Да, это вы, не разумею вашего тону, не верите, думаете, Тянжар прибрехує. Почитайте книжку, якую склав про меня сэр Артур Конан Дойль. Убачьте, на что я был здатный. Так, мсье, мы ведаем Этьена Жерара, ведаем. Вы же сами казали, вас ведают усюды, где читают Конан Дойль. Так? Які ви ёсць, такого мы и прымаем. Мяне шанаваў імператор Наполеон, а маршал Ней, побачили вы, як рады быў, калі я дагнаў армію разом з усімі нашими, рушыў па жудаснай пустэчы далей. Так, полковник, так, нягледзячы на тое, што заданне маршала вы не выканалі, провианту для войска так и не здабылі. Я не разумею тону. Да не сердуйте, бригадир, не сердуйте, гэта так. Забавно трошки слухаць, якімі уяўляліся нашы продкі славутаму Конан Дойлю. Як бачылася яму выяўленне імі годнасці, высакароднасці. Але што да вас асабіста, то вам мы толькі ўдзячныя. Так, полковник, так. Суправаджаючы вас, любімы ва ўсім свеце англійскі пісьменнік, пабываў сваёй фантазіі і ў нашым Мінску. Нам гэта цікава, нам гэта прыемна, так што расказвайце. Рассказывайте, як вы трапили ў засаду ў горадзе Мінску і надалей. Рассказывайте. Усім, хто гэтай гісторыі зацікавіцца. Будем вам, паўтараю, толькі ўдзячныя. On vous dira merci beaucoup. Каля ласка. Паважаныя слухачы, прыгучаў радыёспектакль «Засада ў горадзе Мінску» паводле апавядання Артура Конан Дойла. Аўтар інсцэніроўкі Владзімір Мехаў, ролі выконвалі народныя артысты Рэспублікі Беларусь Валерый Філатаў, Александр Ткачонак, Віктор Лебедзеў, заслужаны артыст Геннадзь Давыдзька, артысты Галіна Кухальская, Евген Нікітін, Александр Уладамірскі, Валерый Анисенко, рэжысёр Валерий Анисенко, консультант Зарына Мицкевич. Запись 1985 года.